Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Серада, гэта маленькая пятніца. Як вядома, у нашай студыі палітык і блогер Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну, вынікі тыдня палітычныя, эканамічныя у нас сёння будуць такі прамежкавыя, і тым не менш, пакуль вы збіраецеся, настройваецеся, нагадаю вам канцэпцыю вашага стрыма. Па чацвяргах на YouTube-канале Александра, які так і называецца Кнырович, выходзіць нейкае відэа, сціслае, ёмістае, прысвечанае нейкай з'яве, праблеме, якая вось ёсць вакол нас. А па пятніцах звычайна мы гэтае відэа крыху разгортваем. Сёння, натуральна, такі выпадак выключны, таму будзем анансаваць, так. Александр. Да? Заўтра вы пабачыце на YouTube-канале Кнырович. Што ж пабачыць нашыя і вашыя гледачы-слухачы? Раскажыце, Александр. Ну, наши уважлівыя гледачы, напэўна, ўсё ж такі памятаюць, што мы мінулым разам таксама казалі аб тым, што будзе на наступным тыдні, то бок гэта будзе ўжо заўтра, і гэта будзе размова аб тым, як выглядаюць тэлевізійныя навіны ў Беларусі і ў Польшчы. Гэта той самы быў адзін дзень, стаяла добрае надвор'е, і я вырашыў за вас, паважаныя гледачы, таму што я ведаю, што вы не глядзіце беларускае тэлебачанне, а я паглядзеў выданне нашы новосці на ОНТ. Гэта, канешне, каштуе трохі здароўя мне, але я паглядзеў уважліва ўсе там 36 хвілін і параўнаў гэта выданне з польскім аналагічным выданнем, якое выйшла на ТВП Інфо. Ну, ТВП — это тэлевізія публічна, то бок яна мае назву, як і ОНТ. Там общественное телевидение, и больше за то выпуск навіну называется «Панорама». Но все вельми там подобно и вельми... Конечно, так... «Панорама» — это БТшный бренд, але в сортах гэтых программ, мне кажется, не будем разбираться. Так. Вось я параўнаў гэта выпуск нашай новости з «Панорамай» з пункту гледжання якога. Аб чым кажуць у навінах? І як кажуць, як размаўляюць журналісты, як яны ставяцца да сваіх гледачэй, што яны паказваюць, што яны транслююць. І вось такое параўнанне, для мне падалося, што гэта вельмі цікавае параўнанне, бо відна розныя сусветы. То бок відна, як у Беларусі тэлевізія выполняе функцыю такую палітычна-прапагандысцкую, якія вельмі нескладаныя, некалькі наратываў яны несуць. І ў Польшы гэта зусім іншая істота, то там няма такого, цалкам няма прапаганды, бо гэта так, прапаганда Польши, конечно, існуе, але настолькі шмат розных каналаў, што вы можете пабачыць там тэлевізію ад палітычнай партыі «Праца і справядлівасць», ПіС, і там будзе как бы ўсё ў адзін бок, і ад іншых палітычных партый, дзе будзе ўсё іншы бок. То есть сэнс не ў тым, што тут добрае тэлебачанне, яно просто вельмі рознае, в адрозненне ад Беларусі, яно вельмі рознае по пункту гледжання, кожны глядач можа для себе выбраць, што яму глядзець. Так вот, ТВП Інфо — это более-менее такое пасярэдзіне, палякі б сказалі не, якое пасярэдзіне, для нас яно выглядае як цалкам нейтральнае тэлевізія. За паўгадзіны навіннага выпуска была только одна палітычная падзея. Сапраўды, яна была ў тым, што партыі Качынскага выбарчая камісія падрэзала фінансаванне, спыніла фінансаванне, якое было павінна быць за 3 гады, 75 мільёнаў злотых. Гэта вельмі шмат на 3 гады. Партыя Качынскага — гэта і ёсць «Права і справядлівасць». Так, «Права і справядлівасць». І, прабачце, «Права і справядлівасць», канешне. І сэнс быў у тым, што яны парушылі нейкія нарматывы, калі вялі перадвыбарчую кампанію, і таму ім не тое, што закрэслілі цалкам, але спынілі да некаторыя даты. Вось гэта была ў Польшы адзіная палітычная навіна. Уявіць сябе, як бы адчувалі сябе беларускія гледачы, калі, па-першае, зналі бы аб тым, што з дзяржаўнага беларускага бюджэта фінансуецца, напрыклад, аб'яднаная грамадзянская партыя, ці там партыя Бабарыкі, што гэта норма.
што дзесяцігоддзямі на апазіцыйную дзейнасць з бюджэта выдаткоўваюцца сродкі, каб іх не выдаткоўвалі нейкія замежныя как бы дзяржавы, замежныя ўрады. Такім яны шляхам пайшлі. Ну так. Цікава. Так. Ну вось гэта была такая навіна, адзіная сапраўды палітычная навіна. Колькі разоў паказалі там Анджея Дуду, ці калі это нейтральны канал, цяпер прэм'ер-міністр там адыгрывае ролю Дональда Туска, колькі разоў паказалі. Конечно. Дуда, калі я памятаю дрэнна, то загляніце заўтра на мой асабісты канал, там будзе дакладная лічба. Здаецца, мне Дуду паказалі два разы по 5 секунд. Вось только 5 секунд ён сказаў 2 слова і пашоў далей сюжэт, бо на яго не звяртаюць, на прэзідэнта не звяртаюць увагі цалкам. Бачыце як. І адзін раз Туск 15 секунд нешта казаў. І все, гэта вот за 35 минут выдання как бы два галоўных твара былі цалкам меней за 30 секунд у кадры. Все остальное не датычылася іх асабістага ўнёска у справы дзяржавы. Вось я згадаў гэтую песню з нейкага там расійскага жартаўлівага шоу про выпуск навіну. Да, Путин, радиала коала. Это были новости Первого канала. Ну, так. Вось неяк я ўжо збіўся, пераходзячы на рускую мову, але спадзяюся, вы мне даруеце. Ну так. Што было па нашым тэлебачанню? Па нашаму тэлебачанню, конечно, гэта быў той самы дзень, калі па нашаму тэлебачанню быў вось гэта самае першае паседжанне прэзідыума ВНС. Гэта быў той 19 лістапада. Ну, мы з некаторым лагам у нас ідуць, конечно, выданні. І, конечно, там першыя 12 минут Лукашенко асабіста кіраваў, вось вы здесь стойте, вы сюда идите, вы здесь вось гэта. Першыя там 13 хвілін было прысвечана таму, як Лукашенко асабіста кіруе усім. І яго ніхто не прерываў, ён выказаўся все, што ён павінен был выказаць, таму гэта былі галоўныя навіны. І, конечно, уже адзін гэты кавалачак уже робіць зразумелым, як ставіцца. Вектор. Да? Так, вектор, так. Што хачу сказаць, у чацвер на YouTube-канале Кнаровіч вас чакае ці то вандроўка ў будучыню беларускага тэлебачання, ці то вандроўка ў мінулае польскага тэлебачання. Да, гэта ўжо вы выбіраеце ў залежнасці ад настрою, ад краіны, у якой вы знаходзіцеся і гэтак далей. Ну, калі дазволіце два яшчэ такіх малых поінта. Канешне, з пункту гледжання польскага тэлебачання, вось калі вы жадаеце паглядзець, што баліць у палякаў зараз, то паглядзіце маё заўтрашняе выданне, вы пабачыце сапраўдныя праблемы, якія хвалююць. А гэта как бы тое, што пасля вялікай вады там грошы ідуць вельмі павольна ад дзяржавы, там вялікія выдаткі, там больш за 20 тысяч на одну хатнюю гаспадарку, але вельмі павольна. Тое, што у гэтых самых у медсестёр яны лічаць нізкі заробак. Я нагадаю, што мінімальны заробак у медсестры у Польшы зараз, калі у вас ёсць адукацыя, 6600 златоўкаў, гэта 1600 з чымсьці долараў. Ось у них мінімальны заробак такі, і яны выходзяць на дэманстрацыю, на дазвольную дэманстрацыю, бо как бы недобра у них нешта. Ну і так далей. Малават. Калі вы жадаеце паглядзець на вось гэтыя сапраўдныя праблемы палякаў, то паглядзіце заўтра маё выданне, там я буду распавядаць. Гэта першае. І а другое цікавае было ў беларускіх навінах. Вы памяце, я не как гэта жанчына, фамілія, якая прыйшла на месца Латушка у Купалаўскі тэатр. Нефёдова, вось. І так, астатні кавалачак перад пагодай быў у беларускіх навінах пра тое, што у Купалаўскім тэатры ідзе пастаноўка, прэм'ера «Дядюшкін сон», гэта п'есы. І вось гэтая Нефёдова не смагла знайсці ні адную актрысу на галоўную ролю, і таму 2 гадзіны яна сама паставіла, сама будзе саліраваць, сама будзе галоўнай гераіняй. І вось, ідзіце ў Купалаўскі, паглядзіце, вам будзе на што паглядзець. Александр сказаў у сваіх разважаннях гэтых дзве ключавыя рэчы для нашага наступнага сюжэта. Першая ключавая рэч заключаецца ў тым, што снег, прынамсі па навінах, атрымліваецца так, што без Лукашэнкі,
нічога не атрымліваецца. Вот паўсюль яму трэба значится вот адрэгуляваць, пакіраваць нешта. Да? І вот он падчас этого прэзідыума таксама всім распавядаў про тое, як трэба жыць. А наш наступны сюжэт, уласна кажучы, ён про указ, які Лукашенко падпісаў. І гэта указ про то, як чыноўнікі мусяць рэагаваць на крытыку ў медыях. То бок на так это 31 год да, Лукашенко распавядае журналістам, ну прапагандыстам дзяржаўных медыяў, што яны мусяць размяшчаць нейкія крытычныя публікацыі, а чыноўнікі яны мусяць на гэтай публікацыі рэагаваць. У меня, пытанне вельмі простае. А без Лукашэнкі як бы это не працавала? А цікава, чаму? Вось, і адразу я згадаў таксама, Александр, адну з нашых з вами размоў папярэдніх, дзе Лукашенко стаял пасярод футбольнага поля, да, на стадыёне. Ну ладно, не пасярод, там, на ўскрайку. І такі, да можна, калі ласка, падпісвайцеся за іншых кандыдатаў, за мяне падпішыцеся і далей падпісвайцеся за кого заўгодна. Это нейкі, разумееце, параліч нейкі ўжо і ў людзей, і вось у дзяржаўных структур. То бок пакуль табе вот указам адмысловым не дазволілі нешта рабіць. Да, вот можна крытыкаваць і адказваць на крытыку. Чым все гэта скончыцца, дарэчы, я б на месцы чыноўнікаў і журналістаў дзяржаўных медыяў так просто не вёл сябе, конечно. Потому что это ж ясно, что паглядзець, хто актыўней за ўсіх пачаў крытыкаваць, да, і самых галасістых-то, не трэба, як бы... Якія жартаў не разумеюць. Да, конфликт хорошего жарту, да, конфликт хорошего з лепшым мусіць адбывацца. Вось. А другое, гэта вось такі ўказ. Вось як думаеце, чаму ён вот з'явіўся? Слухайте, па-першае, я памятаю, як калі была праграма на тэлевізіі, на той самым ОНТ «Мой бізнес», як мы размаўлялі з тэлевізійнікамі, і яны распавядалі, як яны здымаюць нейкія сюжэты, і як было тады, ведаеце, што заўважна, калі там ідзе нейкі сюжэт аб жыцці ў нейкім райцэнтры, то галоўнае нікоім разе, каб не трапіла ў кадр якім-нибудь там павалены плот, ці как бы нешта не памаляваная хата. Чаму? Таму што будзе ісці сюжэт пра нешта, но пабачыць вось гэта і таго самага кіраўніку райвыканкама будзе недобра. Таму рэакцыя тады уже была, але якая такая, ведаеце, вельмі дзіўная такая рэакцыя, што нельга паказваць у навінах штосьці недобра. Или калі уж ёсць недобра, так гэта вось гэта не можа трапіць у кадр выпадкова. Вось, а што зараз адбываецца? Кажется, чамусьці можна. Можна. Вот прям указ такой. Давайте, вы будете показывать недоброе, а вы будете реагировать. Лукашенко... Так, пачалі. Лукашенко, ведаеце, такія дзіўныя паводзіны, вось ёсць жыццё, ёсць жывое жыццё людзей. В жывым жыцці людзей ёсць СМІ, якія незалежныя, не то што незалежныя ад донараў, а незалежныя ад кіраўніцтва партыі, і кожная з якіх, як мы сёння распавядалі, уже кожная тэлевізія сама выбірае, якія галоўныя навіны, і з якога пункту гледжання, праз якую прызму глядзець на тую ці іншую падзею. І вось гэта жывое жыццё ён закрэсліў у траўні 21-го года, не ў жніўні 20-го, а ў траўні, калі ён выгнаў всех журналістаў у Польшу ці Літву ці іншыя краіны, і калі ён зачысціў гэтую паляну, калі засталося у нас 4 гэтыя партыі, якія самі гэта самае баяцца у сабе, да, самі ў сабе. Калі ён гэта грамадскае жыццё гэта як быццам зрабіў такім чыстае поле, як не ведаю, як засфальтаваная такая пляцоўка. Як плошча незалежнасці ў Мінску. Так, плошча незалежнасці. Безлюднае, прасторнае месца. Так. І тут ён пабачыў, што нешта неяк сумна, неяк вось у гэтым выглядзе людзі хаваюцца па хатах, людзі нічога не кажуць услух і толькі вось з дзікімі глазамі перабягаюць праз гэту плошчу незалежную. Яму гэта паказалася непадобным да жыцця. І вось яму трэба гэтае самае
пярчынка, але ну не ведаю, ці загад крытыкаваць как бы будзе выкананы. Я памятаю, як было ў Савецкім Саюзе, ведаеце, калі вось усё добра, а потым з'яўляецца некае там фелетон у типу праціўпраўдзе, дазволены фелетон, і вось гэта азначае, што гэта сігнал, што трэба рэагаваць, там наказваць і так далей, бо праўдзе просто так не з'яўляецца крытычная заметка. Але што былі савецкія часы, калі ўсё ж такі неяк дзяржава кіравалася. Зараз жа у нас это все ілюзія, што так можна кіраваць дзяржавай, таму што ну вы маеце рацыю, ён сказаў туды, а там зараз у рэдакцыі чэшуць патэліцу на тэму, можа пра зверь зламаную напісаць у выканкаме, можа пра плот, можа адчэпіцца ад нас. У мяне, як звычайна, ну я ж медыа-менеджер, да, это моя просто сфера родная, вось, у мяне дзве версіі, дзве прычыны. Першая, гэта, конечно, TikTok. Як бы беларускія людзі, яны уцямілі, што можна пра все сваё, значыць, незадавальненне распавесці ў TikTok. Будзе рэакцыя ці не будзе рэакцыя з боку чыноўнікаў. Ну, гэта ўжо там, як пашанцуе. Але подписчики прыйдуць, адкаментуюць, іншыя прыйдуць людзі адкаментуюць. І там 2 мільёна. Так, да, уже не так самотна, па-першае, са сваёй праблемай. Можа, хто-небудзь дапаможа там чым-небудзь, да? А яшчэ TikTok, канешне, праглядаюць незалежныя медыі. Вот жа, як это вот так вот. І вось бяруць гэтыя навінавыя нагоды, уздымаюць і пішуць пра іх у адрозненне ад дзяржаўных медыяў, якія ну, як бы не ведаю, що такое TikTok існуе. Да, вот страшновато, как бы, да. Вось. І атрымліваецца, што ізноў, як бы, вось, вы кажаце, заасфальтавалі все, да, а все роўна гэтыя дзяржаўныя меды прарастаюць скрозь гэты асфальт, як пустазелле. Вось, не дзяржаўны, да. І нікуды ты ад іх не дзенешся, да. Давайте вы, людзі, вось, чытаю так паміж радкоў у гэтым указе, пойдзеце не ў TikTok са сваімі скаргамі, а ў дзяржаўныя медыі. Вон мы нават чыноўнікаў абавязалі на гэтыя скаргі рэагаваць. Што сказаць? Ну, мне здаецца, не атрымаецца. Сумніўна, конечно, да. Калі ўжо нашыя людзі выхаваліся, калі ўжо яны разумеюць, дзе чакаць дапамогі, а дзе не чакаць, ну, плюс, ну, што дзяржаўныя медыі? Ну, які там наклад? Ну, якая там зваротная сувязь? Як бы, якая слава? Где 15 хвілінаў славы? Ну, так, нет, портрет в районце, это, конечно, важно, але, ну, все ж таки, да? Вчора выйшло інтэрв'ю. А Гладкая брала інтэрв'ю у Азаронка. То бок яны так... Самі паміж сабой уже так. Ну, вы кажаце пра наклады, пра прагляды, ну, вось... Я уявіў адразу, прабачце, двух сабачак, якія сустрэліся падчас ранішняй вандроўкі, прагулкі па парку па якому-небудзь, і яны пачалі абнюхваць адно аднаго. Яны самі сябе абазвалі топ-прапагандыстамі, яны топ, ну, і вось у ранку было там іх 1200 праглядаў за амаль 24 гадзіны, не 24, там 18 гадзін. Я думал, вы зараз кажаце 1200 синхронно, але не. Не, синхронно там было, там, як заўжды, там 30-25. Ось, таму, канешне, вось гэтыя людзі, гэтыя медыа, гэта не тое, дзе можна атрымаць зваротную сувязь, канешне. Ну вось, першую частку праграмы мы прысвяцілі медыям. І, Александр, вот у мяне такое таксама пытанне надзённае. Вы, як чалавек, які шмат робіць для тэлеканала Белсат, каб уже закрыць гэтую тэму, якія эмоцыі у вас у звязку з апошнімі падзеямі? А апошнія падзеі, я нагадаю, магчыма, хто-небудзь, калі не ведае, то распавяду, што следам за выканаўцам абавязкаў дырэктара тэлеканала Алексеем Дзекавіцкім, які звольніўся сам, калі яму прапанавалі, ну, пэўнае паніжэнне, да? З тэлеканала звольнілі яшчэ адзін такі твар, гэта Ігор Кулей, адзін з вядоўцаў, адзін з таксама кіраўнікоў рэдакцыі.
там за этычныя нейкія правіны, я так разумею. Прабачце, калі ласка, але я удакладню, яго пакуль звольнілі з кіраўнікоў навінавай рэдакцыі. А ён працягвае заставацца ў праграме тыдзень, пакуль праграма тыдзень будзе выходзіць. Гэта такая дзіўная фармулёўка. Я падкрэслю, што все, што я ведаю аб гэтым, я ведаю толькі з афіцыйных крыніц, то есть у меня няма ніякай інфармацыі, якая была бы такая ўнутры. Я думал, што вы інсайдер. Я, магчыма, інсайдер, але ўсё ж такі ёсць карпаратыўная культура, нягледзячы на нейкія тое, што адбываецца. Што? Эмоцыі. Сумна. Мне сумна. Ведаеце, па-першае, як я ўжо казаў, падкрэслю, зараз не выходзіць атмасфера, але гэта не звязана з новым кіраўніцтвам. Гэта была запланаванай падзеі яшчэ у сакавіку. Гэта нейкі адпачынак такі. Так. Мы ведалі, што будзе напрыканцы года будзе не хапаць трохі бюджэту, і мы зараней планавалі і так думалі, дзе зрабіць себе адпачынак, ці ўлетку, ці вось перад Новым годам. Так атрымалася, што перад Новым годам, таму гэта не звязаныя паміж сабою падзеі, і тут гэта выглядае вось так. Па-другое, я не бачу, чаму тут радавацца. Ведаеце, мы зараз атрымалі становішча, калі Белсат стане часткай ТВП Волт. Белсат будзе канкураваць паміж расійскай і украінскай рэдакцыямі. Расійская рэдакцыя, гэта, дарэчы, у прынцыпе той же Белсат, толькі від збоку. Але зараз уже стала па-іншаму, зараз гэта асобна. І гэта рэдакцыя будуць паміж сабой канкураваць, і мне падаецца, што Белсат будзе, як беларуская рэдакцыя, будзе у горшым становішчы. Бо мы разумеем, што і аўдыторыі ў Расіі, в Украіне і в Беларусі непараўнальныя, і гэта вось узровень навін з пункту гледжання уплыва цалкам на рэгіён. Ён, канешне, адбываецца в Украіне, канешне, ён адбіраецца у Расіі, а ў Беларусі гэта такія другой якасці такія, ведаеце, навіны. З расійскага і з украінскага гледзяшча так. Так, канешне. І, магчыма, з польскага. То бок такі посткаланіяльны сіндром. І таму мне падаецца, нягледзячы на там нейкія унутраныя нейкія размовы, што гэта ўсё ж такі крок назад. І, як кажа Светлана Ціхановская, трэба адрозніваць Лукашенка ад беларусаў. Так вось і тут трэба ўсё ж такі, калі б Белсат был асобнай рэдакцыяй з асобным бюджэтам, нягледзячы на памер гэтага бюджэта, але калі б ён быў асобным і ён ацэньваўся бы неяк асобна ад іншых рэдакцый, то, напэўна, была бы лепшая перспектыва. Зараз гэтага няма, таму ёсць вялікая напруга на тэму таго, што будзе далей. Гэта, вось такая ёсць частка. Тое, што выходзяць нейкія скандалы і тое, што спрэчкі вось узроўня типа звальнення Кулея з пасады з пункту гледжачы, што ён парушыў нейкія стандарты. Гэта выглядае як спрэчкі, гэта выглядае як некая новая палітыка, і вельмі хацелася б мне асабіста, ведаеце, не тое, што я за тых ці іншых людзей, а хацелось бы ведаць вельмі, а якім будзе гэта новы Белсат пад новым кіраўніцтвам. Вось якая будзе сетка праграм. Як ён будзе выходзіць, што зменіцца ў лепшы бок, і пакуль гэтага няма, канешне, няма яснасці, празрыстасці з тым, які будзе калектыў, ці буду я зноў далей працаваць з Белсатам, таму што я не быў у структуры, я быў на ўмове аддзелу, конечно, так, то есть рабіў па-за штатам гэтае выданне. Вось пакуль няма гэтай празрыстасці, пакуль няма гэтых вот таких базовых поінтаў, то, конечно, все знерваваны і все чакаюць, ведаеце, калі прыйшло новае кіраўніцтва на фірму, яно павінна казаць, у нас такія цэлі, у нас вот такія умовы, у нас вот такія прынцыпы жыцця далей, хто працуе далей, дзень добры, хто больш не працуе, дзякуй вялікі за шматгадовую працу. Пакуль не адбылося гэтага размовы, то, канешне, кожны дзень гэта наступная частка такой нервнага жыцця. І хацелось бы мець якія-нибудь такія нагоды для аптымізму. Арыентыры, так, і нагоды для аптымізму, што будзе лепей, пакуль іх няма, а вось ёсць толькі вось такія публічныя зноў нейкія скандалы. І вось, таму все ж таки я вам падкіну нагоду для аптымізма, можа быць. З майго гледзяшча, Белсат гэта карпарацыя, да? Гэта магутная вялікая машына. Ось Еўрадыя гэта,
вялікая сям'я, да? Так. Вось. А Белсат — это корпорация. И с корпорациями як бы такі фокус, типа аднаго-двух чалавек звольнілі і все разбурылася і знікла, ён як бы не працуе. Конечно. Прыйдуць іншыя людзі, ну, то бок это зразумела. Пры ўсёй безумоўнай маёй павазе да звольненых і звольніўшыхся менеджераў прыйдуць на іх месцах, гэта відавочна, новыя людзі, і машына завядзецца і паедзе далей. Якой яна будзе? Вось тут я, канешне, з вами згодны. Гэта пытанне. Але спадзяюся, што ну і кампетэнцыі ў астатніх супрацоўнікаў ёсць. Уласна, новая галоўная рэдактарка Аліна Коўшык таксама для канала не чужы чалавек, для тэлебачання не чужы чалавек. Паглядзім. Вось. Ну, так, я згодны з тым, што Белсат нікуды не знікне. Магчыма, ён будзе нейкім іншым, но і трэба паглядзець тое, што я ўжо казаў, тое, што вы падкрэслілі, якім ён будзе. Ну, вось ад гэтага мы будзем неяк ставіцца да самога Белсата. Пакуль вось становішча такое, што незразумела. Ну што ж, едзем далей, сябры, і з журналістыкі, з нашай журналісцкай сферы перасаджваемся на электрамабіль і едзем у Акадэмію навук Беларусі. Мы не даедзем з вами на беларускам электрамабілі. Да, ведаеце, ёсць такі жарт про тое, што ну, можна яго і пра беларускія электрамабілі ў прынцыпе распавесці, што калі вы набываеце беларускі электрамабіль, набудзьце адразу сабаку, каб не так сумна было вяртацца дадому адтуль, дзе разрадзіцца ваш электрамабіль, каб заадно сабаку выгуляць. Ну, але, направду, няма ніякага яшчэ беларускага электрамабіля, таму это анекдот таксама з будучыні. А вы памятаеце, калі ён павінен быць? Мне здаецца, ўжо некалькі разоў. Апошні раз. Апошняя заява, якая не памятаю. Вы памятаеце? А я нагадаю. Я ж, ну, ведаеце, я памяць дрэнная, я записываю всякие гадости. Но апошні раз, так, я нагадаю, што перад апошнім казалі, што вось прыедзець год таму ў снежні 23-го года Лукашенко на Белджы, і яму пакажуць уже серыйны аўтамабіль беларускі. Электрамабіль. Потым ён прыехаў, але пра гэта неяк забыліся. Уже так сышло все куда-то. Потым весну пачалі казаць, не ў гэтым годзе, але праз год у снежні 24-го абавязкова пакажуць беларускі электрамабіль. Зараз мы знаходзімся ў снежні 24-го, ніякага беларускага электрамабіля няма, а 2 месяцы таму Галученко сказаў наступнае. Ну так, мы зрабілі некаторыя часткі для электрамабіля беларускага. Адно зрабілі, другое, трэцяе, але мы не ведаем, колькі яны будуць каштаваць. То бок это пра серыйны выпуск ужо, да? Так, гэта першае, а другое гаворыць, типа, і мы агулам не ведаем, калі будзе попыт толькі на 2-3 тысячы беларускіх электрамабіляў, то ці б трэба гэта наогул рабіць, сказаў Галученко. І вось таму электрамабілі зараз вось такім стане, калі з аднаго боку чыноўнікі кажуць, ну вось мы ўжо заўтра у серыю запусцім, а з другого боку самы галоўны пасля Лукашэнкі чыноўнік кажуць, да хер вы знаете, сколько он стоит, и надо ли нам увогуле электромобиль. Цікава, яны вывучылі попыт як-небудзь себе, ці это нейкія суб'ектыўныя вражанні? Я думаю, яны глядзяць на статыстыку. Так. Калі шчыра, ну дакладней ведаў, ужо трэба сказаць, мужчыну у Мінску, у якога 3 аўтамабілі Тесла, правда, што не беларускіх сапраўдных электрамабіля, а Тесла, да? Ну, можа, уже цяпер гэта не так, прайшло ўжо 5 гадоў, можа быць, з таго часу, як мы размаўлялі ў студыі Еўрарадыё пра электрамабілі. Але, ну, што это значыць 2-3 тысячи беларускіх электрамабіляў? Мне здаецца, што это абсалютна штучная лічба. Ну, але бог яму суддзя. Замест электрамабіля у Акадэмію навук прыехаў, як гэта вельмі часта здараецца на беларускіх прадпрыемствах, камітэт дзяржкантролю. І давайце мы паглядзім, што з гэтай нагоды, як, значыцца, гэта каментаваў наш самы галоўны навуковец у краіне. Диктатура, да никому вы не верьте, никакой диктатуры в стране нет. И быть не может. Не может быть. Знаете почему? Потому что для того, чтобы быть диктатором, у тебя должны быть рычаги диктатуры. Ну а какие у меня рычаги диктатуры? Это америкосы придумали. Диктатор,
А как я могу Америкой диктовать? Сегодня Трамп, Байден и прочие не могут диктовать, которые более 30% ВВП в мире производят. А я чем могу диктовать? У нас что, самая сильная экономика, что я могу прийти там в Россию или в Китай, там ногой топнуть, сказать, делайте так. Нет, глупость это все. У тебя нет, допустим, как Иосиф Виссарионовича, вот историки знают, Сталина, он мог быть диктатором. Или Гитлер там, он мог быть диктатором, вся Европа была под пятой, его все там боялись и прочее. А у меня что есть? Я это четко понимаю. Никакой диктатуры нет, и мне это не нужно. Сябры, ну я думаю, что вы уже здагадаліся, что гэта было не тое відэа, якое мы вам збіраліся паказаць, а тое відэа, якое мы вам збіраліся паказаць, мы можем паказаць, да, але конечно, про дыктатуру таксама слухаў бы і слухаў, гэта таксама с одной наших папярэдніх программ. А что у меня есть? Что не есть? Он, напэўна, сам згадаў, што ў яго есть, дзе ў яго та сама Тэсла стаіць, дзе Майбах ад друга Міша, якога ён кінуў. Да, сустрэча это была таксама ў Віцебскім універсітэце, то бок там калыска навукі рэгіянальная, да, але тым не менш. Давайте все ж таки з другой спробы, але вернемся на нараду Лукашэнкі, прысвечаную Акадэміі наук и держконтролю. Сколько из вас, отважных, съездило на Донбасс и посмотрело, как там реально живут дети? Прошлись бы по квартирам Мариуполя, где вперемешку лежат детские игрушки, обломки артиллерии, танков и цветы на клумбах. Заглянули бы в глаза 14-летним беременным девочкам, изнасилованным тварями в нацистских наколках. Поговорили бы с родителями погибших или пострадавших детей. Даже в Минске есть семья из Мариуполя. 12-летние дети перестали разговаривать после того, как месяц просидели в темном подвале без еды и практически без воды, слыша, как падают гильзы по потолку. Этого они не видят. Зато храбрый багажный воин из Варшавы гордо заявляет, что Талай похищает детей. Да, так. Давайте все ж таки про Талая. Что ж, у нас было нарыхтавана два відэа для гэтай нашай з вами праграмы. Одно про Лукашэнку, але не тое, якое вы побачылі. Другое про Талая, якое вы побачылі толькі што. Ну, про Талая это повинно было быть на завершение нашей программы, типа на десерт, типа поспеем, не поспеем, але раз яно уже прозвучало... Ну, поспели, ворвался до нас Талай. Я бы сказал, что с двух ног влетел. Ну, так, у меня так само есть, ведаеце, сябры, где чамусьці про Талая вот такие жарты про ноги, и про руки, и так далее, тому, что ён, ну, выглядае так, и он выглядае на гэтым відэо, и тому магчыма на яго конт, на яго как бы жартаваць вось таким чынам. Потому что, ну, можа крыху неэтычна, але чалавек фашыст. То бок, ну, мы маем справу сапраўды з чалавекам, які ці сапраўды не аддупляе, што ён робіць і што ён кажа. Ці робіць вось такі выгляд, што он не ведаеце, не разумее. Для мяне ён выглядае як чалавек у нацысцкай Германіі, які сядзіць дзесьці ў 42-м годзе і кажа аб тым: вы паглядзіце, як дрэнна было ў Менску. Вы паглядзіце, як там разбомбленыя дома, дзе людзі сядзяць па гэтым самым па падвалах, дзе хтосьці кагосьці знасілаваў, згвалтаваў, прабачце, дзе вось гэтым дзецям так дрэнна жывецца ў Менску акупаваным, што мы іх вывезлі да Баден-Бадена. Мы іх тут вывезлі да Германіі, і вось яны тут такія вельмі прыгожыя, нямецкую мову вучаць, ходзяць тут, адпачываюць у нашым как бы асяроддзі добрым. А тое, што вось, ну, так паглядзіце, вось вы прыедзеце да гэтага Мінска і паглядзіце, я ж раблю добрую справу з яго пункту гледжання. Для мяне ён как бы, ну, сапраўды нацыст, таму што пытанне, тое самае пытанне, якое, напэўна, задаў бы Павел: а хто гэта ўсё зрабіў?
Да. Ну вось распавядае, дарэчы, вельмі цікавы атрымаўся пераказ расійскіх вайсковых злачынстваў ва ўкраіне. Я нават крыху засумняваўся у моманце пра нацысцкія наколкі і цяжарных 14гадовых дзяўчынак, але згадаў, колькі фотаздымкаў расійскіх салдат палонных з нацысцкімі наколкамі апублікавана ў самых розных медыях. І як бы, в прынцыпе, і тут нават все сышлося, да? Вось, але чамусьці Алексей Талай, які з яго гледзяшча, мяркуючы па гэтым роліку, робіць нейкую вельмі добрую справу. Да, як вы сказалі, паралелі відавочныя з акупаванай, разбомбленай тэрыторыі, вывозяць дзяцей у нейкую больш такую цывілізаваную, благополучную, да, тэрыторыю. Чаму ён не задае сабе пытання, так, а што ж здарылася-то? А чаму? А як гэтыя вось дзеці? Як гэтыя людзі? Да, 24 года нічога не было, ўсё было, быў квітнейшы горад. Быў на месцы гэта самы тэатр, які разбамбілі потым. На месцы все астатнія будынкі. Людзі хадзілі, ніякіх фашыстаў, ніякай сімволікі, ніхто нікаго не гвалтаваў. Што ж адбылося у лютым 24 года, Талай? 22-го. Прабачце. Сёння у нас праграма конечно. Невялічкіх агаворак і неправільных відэа. Вось. Ну, можа быць, спішам на сераду, карацей, не наш все ж такі дзень. Не пятніца. Так. Вось. Адбылося тое, што Расія напала на Украіну і, уласна кажучы, все наступствы, якія пералічыў Талай, гэта наступствы гэтага ўварвання. І ён цяпер як такі, вот, я не ведаю нават, двулікі, колькі вось лікаў асобаў трэба мець, каб з аднаго боку вось все гэта пералічаць, з іншага боку падтрымліваць Расію, як бы цалкам, вось, і браць украінскіх дзяцей і весці іх на перавыхаванне ў Беларусь. Як бы ён крыху крыць душой, сумленнем у канцы роліка, таму што ён кажа, што яго абвінавачваюць у крадзяжы дзяцей, здаецца, там неяк так праўчыл. Не, ніхто яго не абвінавачваў у крадзяжы дзяцей, яго абвінавачваюць у... Ёсць нейкае вось такое ядрёнае юрыдычнае слова, я яго цяпер не памятаю, але вось слова перавыхавання, яно мне вельмі добра падабаецца. Гэта праца па выцісканні з украінскіх дзяцей украінскага, па навязванні ім нянавісці да іх радзімы, якая чамусьці робіцца вось з тымі людзьмі, якія робяць, з усведамленнем глыбокім уласнай праваты і нават часам з усмешкамі на твары. Прыгадваю там сестёр Груздзевых, якія кажуць, а чтоб Зеленскі умер там, і чтобы Байден умер там, а чтоб Путин жил там долго и счастливо, да, то, ну, як бы, вот іншых слоў і нема. Ну, некае звярынае аблічча у сестёр Груздзевых, у гэтых, у нейкіх іншых людзей. Ну, вот Талай, я уже, прабачце, может быть, вельмі рэзка выказаўся, але для мяне ён, ну, сапраўдны нацыст. Ён сапраўдны паплечнік Гітлера, но Гітлер у данным выпадку гэта Путін, які разбамбіў Марыуполь, які, ну, вось, там амаль не засталося нармальных мест для жыцця. Бо вось там у том самом выданні ў польскім, про якое я казаў, там галоўнае выданне, галоўная частка была пра 100 дзён, пра 1000 дзён вайны. І у тым ліку там былі словы тых людзей, якія заехалі з Марыуполя, якія зараз жывуць у Кіеве, якія кажуць нам, няма куды вяртацца, бо там няма горада. Тое, што паказваюць, што там нешта адбудоўваюць, так яны будуць яшчэ 100 лет так адбудоўваць, каб зноў пабудаваць горад. Таму для мяне гэта праявы нацызма, такога вот непрыкрытага, такі цалкам вось лежащага, ну, не трэба ніякіх намаганняў, каб зразумець, што гэта такое адбываецца. Ён хлусіць наўпрост, і, напэўна, ён ведае, што ён хлусіць. Канешне, такі падыход мы вам спачатку праблем створым, а пасля вы радуйцеся, што мы вам гэтыя праблемы нейкім чынам вырашаем. Да? Там дамы будуем на месцы знішчаных расійскімі ж салдатамі, расійскім войскам дамоў, там дзяцей вывозім туды, дзе ім не пагражае небяспека і так далее. Не агулам, ведаеце, пра Талая, ну, ён чалавек з абмежаванымі магчымасцямі, але мне пытанне, а вы ведаеце, як адбылося, што ён стаў такім?
з абмежаванымі магчымасцямі. Да, Таму што ведаю гэтую гісторыю. А якая гэта гісторыя? Бо я там не ведаю, падманулі мяне ці не. Наколькі я памятаю, у падлеткавым узросце там было вогнішча, былі іншыя дзеці, і была міна, якая трапіла ў гэтай вогнішчы, ці снарад, і вось такі нешчасны выпадак. А як яна туды трапіла? Ну, дакладна не памятаю, мне здаецца... Таму што мне распавядалі, што ён наогуле быў у такім маладым узросце, але гэта было такія, падлеткі, якія працавалі як чорныя капацелі гэтай самай. Такого не ведаю. В Вікіпедыі, мне здаецца, Я напісана не проста... Ну, просто Вогнішча, міна, запытайце, адкуда міна можа быць у Беларусі ў вогнішчы? Адкуль яна можа там узяцца? Гэта не тэма нашай размовы, прабачце, каласка, але для мяне талая гэта вось такі абразчык вось гэтай філасофіі ненавісці да людзей, і таму я себе дазваляю вось так казаць. Вельмі сціпла напісана, падарваўся на міне времен Второй мировой войны. Ну вось. Ну што, сябры, мне сігналізуюць, што мы можам вяртацца ў Акадэмію навук з гэтай такой неспадзяванай вымушанай вандроўкі на прасторы ад Мінска да Марыуполя разам з Алексеем Талаем. І нагадаю, пра што шла гаворка ў той нашай частцы праграмы. Лукашенко хацеў бы, каб наконец-то ад Акадэміі навук атрымаць. Я не ведаю, што, дарэчы. Гэта не зусім агучваецца таксама. Ну, нейкі прорывныя тэхналогіі. Внёсак. Да, нейкія тэхналогіі, там, ну, карацей, што-небудзь заўважнае, чтоб нарэшце, ну, я не ведаю, зняло Беларусь... Что-нибудь весомое, как говорилось як в фильме про Пилората. Дало б Беларусі заняць свой пасаг між народамі, як пісаў Янка Купала 100 гадоў таму. А все неяк вось не атрымліваецца. І таму пытаннем заняўся камітэт дзяржкантролю, пра што якраз таки была гэтая нарада. Ну, давайте будзем спадзявацца, што цяпер мы правільнае відэа паглядзім. Как я уже сказал, мне на рассмотрение внесен второй отчет рабочей группы по анализу деятельности Академии наук Беларуси с предложениями по совершенствованию ее работы. И сегодня разговоры о том, что вот там этот самый Герасимов опять комитет госконтроля, они ведь ничего не понимают, разговоры несостоятельны, потому что были привлечены к анализу деятельности академической науки специалисты, ученые и чиновники. Ну, так, как и должно быть. Ну, я, калі шчыра, не ведаю, як мусіць быць. Вот хто можа ацэніць працу навукоўца? Мы маем 3 варыянты. Спецыялісты, ну, гэта, я так разумею, камітэт дзяржкантролю, навукоўцы і чыноўнікі. То бок 2 з 3 катэгорый, у прынцыпе, да навукі як бы не маюць. Мне здаецца, што застаўся, ведаеце, так крок, ці паўкрока да вось тых часоў, калі ўжо КДБшнікі будуць ацэньваць, як пакуль камітэт дзяржкантроля, да, які... Што ў нас робіць камітэт дзяржкантроля? Прыходзіць на прадпрыемствы, шукае, ці няма дзе растраты, да, ці няма дзе там сыходу ад падаткаў, ці працуюць там людзі на тых месцах, на якіх мусяць працаваць, да, і гэтак далей, і гэтак далей. Як бы, чаму ён ацэньвае навуку? Чаму Герасимов, старшыня камітэта дзяржкантроля, робіцца, ну, больш галоўным за Гусакова, я так разумею, старшыню Акадэміі навук, таму што яго прозвішча там не гучыць сярод тых, хто, значыць, мае да гэтага дачынення. Давайте агулам. Вось у нас ёсць КДК, камітэт дзяржаўнага контроля, якога мэта кантраляваць выдаткі дзяржавы. Бюджетныя выдаткі на тую ці іншую галіну, у тым ліку адсочваць эфектыўнасць працы ўсіх сектараў эканомікі, дзе трапляюць дзяржаўныя грошы. То бок ён можа прыйсці да гэты самы кароўнік і сказаць, вось у нас тут можа быць там 20 кароў, стаіць 15, гэта неэфектыўна. У нас тут памерлі 3 каровы, таму што нехта не так за імі там іх гэтыя ежу да іх дадаваў. Таму вось гэта яго праца. І, канешне, ён сам не разумее, таму ён прыцягвае нейкіх там з іншых
устаноў нейкіх спецыялістаў экспертаў. Вось так ён працуе. Што ж датычыцца, ну, кстати, вельмі цікавыя вывады былі у КДК наконт выканання бюджэту мінулого года. Я пачытаў, там все добра, все экспертна было. Так, Акадэміі навук, да? Не Акадэміі навук, а цалкам бюджэтных выдаткам цалкам. Мы рабілі з гэтага, мы абмяркоўвалі студыі, і мы рабілі гэта на нашым канале такое спецыяльнае выданне, бо там сапраўды на 100 сторонак все было так адэкватна напісана. Што ж датычыцца навукі, то тут трэба размаўляць аб чым. У міры, у сусвеце, ёсць два тыпа навукі. Прыкладная навука і фундаментальная. Что такое прыкладная навука? Это то, в чым кажа Лукашенко, дайте мне выхлоп нейкі, да, вось там прыкладная навука павінна там распрацаваць нейкі стандарт новай мабільнай сувязі, ці там, ну, новыя нейкія там пластыкі, каб рабіць, ну, вось гэтае адзенне для айфонов. Гэта прыкладная навука, і ва ўсім свеце гэта прыкладная навука, гэта частка камерцыйнай дзейнасці прадпрыемстваў. То бок, ну, вельмі дзіўна было бы, каб прэзідэнт Байден казаў на Акадэміі навук ЗША, чаму вы не робіце, не ведаю, там колы для General Motors. Таму што Акадэмія навук не павінна рабіць гэта ўсё. Гэта не яго праца. Ёсць сама General Motors, у якой ёсць бюджэт на распрацоўкі, якая ці замаўляе іх дзесьці па-за межамі General Motors, ці робіць сама ўнутры. Гэта не праца цалкам дзяржавы. То бок сам па сябе размоўваць гэта Лукашэнкі, аб тым дайце мне нешта, каб мы маглі гэта прадаваць на сусветным рынку, яна цалкам немажлівая ў іншых краінах. Бо прыкладная навука – гэта не праца дзяржавы, гэта не праца прэзідэнта, гэта не праца дзяржкантроля, гэта цалкам не павінна быць. Ёсць другая частка навукі, яна фундаментальная. Гэта калі сядзяць вось гэтыя самыя вялікія головы, там, як ён кажа, да, і працуюць над чымсьці такім, што не мае дачынення да сённяшняга жыцця. Ну, накшталту, ёсць жыццё на Марсе ці няма жыцця на Марсе. Калі дзяржава лічыць, што ім патрэбна фундаментальная навука, якая цалкам рухае тэхналогіі наперад, але без вось гэтага камерцыйнай часткі, што вось мы гэта зробім, а праз год мы заробім там как бы мільярды долараў. Не, калі нам патрэбна, ведаеце, як патрэбен как бы артхаус. Ці патрэбна нам кіно, артхауснае кіно, так? Калі мы лічым, што нам патрэбна культура, і ці патрэбна вось такі фундаментальная навука, тады мы выдаткоўваем на яе грошы, і тады мы не можам чакаць ад яе адказа сёння, заўтра ці паслязаўтра. І ніякі КДК, канешне, не можуць праверыць, наколькі мы дасягнулі мэты в вывучэнні пытання, ці ёсць жыццё на Марсе ці не. Канешне, гэта такое, ведаеце, навука сама ў сябе. Ну, умоўна, возьмем прыклад электрамабіля. Так. Да? Адна справа – это пабудаваць электрамабіль і далей яго прадаваць. Іншая справа – гэта вынайсці, напрыклад, паўправаднікі. Так, конечно. Вось вынайсці паўправаднікі, знайшоў ці не знайшоў. Калі фізікі ўвогуле не ведаюць, што яны могуць існаваць. Да? Гэта вось фундаментальная навука. А далей праз паўправаднікі, там акумулятарнай батарэі, вось гэта ўсё, і мы маем умоўна праз там 50 гадоў пасля вынаходніцтва паўправаднікоў маем электрамабілі. Дазвольце, даведу до конца думку. Так вось, калі мы кажам, што ёсць два тыпа, то, канешне, пра прыкладную навуку, пра якую кажуць заўсёды Лукашенко, увогуле не трэба казаць на ўзроўні ўрада, бо гэта не іх праца. Ну і бюджэт. Ведаеце, весь бюджэт на беларускую навуку ў мінулым годзе быў 400 мільёнаў долараў. Для параўнання бюджэт, ну, там, Volvo Truck, то есть цяжкавікоў, 3 мільярда на вось этот Research and Development, да? 3 мільярда долараў. То бок мы вельмі мала выдаткоўваем цалкам на навуку, там людзі працуюць за зусім невялікія грошы, і, канешне, гэта той выпадак, як у беларускам футболе, калі ў тебя там у чэмпіянаце ты не можаш плаціць больш за сярэдні заробак па краіне, таму што футбалісты самі здзекваюцца з сябе, што у таксі Яндекс яны зарабілі бы больш, чым у вышэйшай лізе беларускага чэмпіяната. То якія вынікі ты можаш как бы чакаць? І таму у беларускай навукі то ж самае становішча. Там людзі працуюць, магчыма, сярод іх есть вельмі адданыя людзі, якія працуюць не за грошы, таму што яны вельмі любяць сваю справу, але такіх заўсёды адзінкі. А там людзі, ну, просто капуюць, робяць копіі з не вельмі сучасных тэхналогіяў захадніх, выдаюць гэта за дасягнення.
вось і ўся справа. Мы ў жабрацкам стане з пункту гледжання навукі, канешне. Там у нас есть вот такі Гусахоўскі, які сядзіць на сваёй пасадзе ўжо не ведаю колькі гадоў, будзе сядзець дальше, будзе стаяць перед Лукашенко, так ківаць галавой. Але ёсць яшчэ адзін нюанс. Дзяржкантроль. Мало того, што грошай няма, мало того, што гэта даследаванне там цяжка весці, можа быць, цяпер уже і няма каму весці, таму што я думаю, што навукоўцаў таксама кранула гэта міграцыя апошніх гадоў, але яшчэ прыходзіць дзяржкантроль, які, а яму, я так разумею, замовілі таксама нейкі вынік, да? Ну, і які ж гэта можа быць вынік? Да, калі дзяржкантроль схадзіў у Акадэмію навук, вярнуўся і кажа: все хорошо. Так у некага ж можа ўзнікнуць адчуванне, што не патрэбны такі дзяржкантроль, які нічога не знаходзіць там такога. Вось. І як бы яшчэ навукоўцы маюць над сабой вось гэты дамоклаў меч у выглядзе кампетэнтных органаў, якія праходзяць з праверкамі. Што, я думаю, конечно, не вельмі паскарае працу над электрамобілем. Хаця па задумцы, відаць, мусіла б вельмі паскорыць. Ну, калі б гэта былі савецкія шарашкі, ведаеце, памяце, як людзей спачатку сажалі ў лагеры, а потом прапанавалі папрацаваць на такіх асобах лагерах, дзе і умовы лепшыя, там і так далее, але вот трэба навукай займацца. Ну, для гэтага трэба ўсю дзяржаву абнесці дротам калючым, і тады, магчыма, гэта мела бы сэнс. Але мне была прапанова яшчэ адну показать напрыканцы нашего выдання. Там у меня была еще одна картинка про 5 хвілін застаецца. Галоўченка. Давайте паглядзім тады картинку, і Александр, вы яе пракаментуем. Ёсць. На мінулым тыдні, ведаеце, Галоўченка мне звярнуў маю ўвагу тым, што ён пачаў хлусіць, прычым хлусіць вось так, кожны дзень выдаваў некую хлусню. І адна з самых вот таких вялікіх, гэта тое, што вы павінны пабачыць на сваім экране, і тое, што ў Беларусі экспорт вырас за 4 гады ў 5,5 разоў. Ну, калі вы так вот себе ўключыце мозг, ці магчыма гэта такое? Не, немагчыма. Так не бывае, так? І ён казаў аб тым, што ў нас зараз 40 мільярдаў, калісьці было там 7 і 5,5 разоў вырас. Ён, ведаеце, ён памыліўся, ён хацеў казаць з 2000 года, але вымавіў 2020, і мяне звярнуў на меня гэта, я звярнула на гэту увагу не таму, што ён памыліўся, кожны чалавек можа памыліцца, но ўсе дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі, у тым ліку та самая Астравецкая праўда, і не толькі дзяржаўныя, яшчэ і недзяржаўныя сродкі. І гэта так разышлося па ўсім СМІ, што я себе задаў пытанне, а хоць нехта яго слухае? Хоць нехта вось думае аб тым, што ён сказаў, што прэм'ер-міністр можа недзе памыліцца, таму што не, і толькі праз дзень некаторыя сродкі на кшталту Белта пачалі выпраўляць 2020 на 2000 год. То бок навіна ўжо адыграла, а яны пачалі как бы думаць, а што ж мы гэта такое зрабілі. І вось гэта было адзін выпадак, потым ён пачаў хваліцца, што ў нас эканоміка вырасла з 2000 года ў 2,3 разы, што, мол, гэта наше дасягненне пры тым, што у нас, ведаеце, няма краіны ў Европе, дзе бы за 23 гады не вырасла эканоміка ў 2 разы. Таму што гэта вельмі, такі павольны рост эканомікі. І мы знаходзімся, там эканоміка Польшы ў доларах вырасла ў 5,5 разоў за гэты час. Калі ўбраць інфляцыю, будзе трохі меней за 4 разы. Таму гэта, гэта не перамога, гэта параза наша, што толькі ў 2,3 разы. І таму вось, ён пачаў, ведаеце, вось такую кампанію за Лукашенко, і вось гэтыя лічбы, напрыклад, там была лічба аб тым, што у нас зараз 29 квадратаў жытла на аднаго чалавека, так, гэта вырасла на 8 квадратаў. Але, ведаеце, у нас скараціўся колькасць насельніцтва на 12%, і калі б яна скарацілася на 50%, то у нас было бы по 50 квадратаў на чалавека. І вось на мінулым тыдні, напэўна, мы нешта зробім такое пра Галоўченка, пра яго хлусню, бо ён адзначыўся, ведаеце, такой цэлы такім ланцужком такіх паведамленняў. Сябры, дадзім 3 хвіліны нашаму рэжысёру трансляцыі на то, каб адпачыць перад наступным стрымам. Александр, дзякуй. Праз тыдзень, я думаю, у пятніцу, як звычайна. Нормальны час. Вось, і працягнем рабіць тое, што мы робім увесь час, падсумоўваць эканамічныя і палітычныя вынікі тыдня. Да пабачэння. Да пабачэння.